Добрый день. Праз 2 тыдні ў Брусэлі адбудзецца саміт усходняга партнерства, куды запрошаны Александр Лукашенко. Ці робіцца Беларусь бліжэйшай да Еўропы. Гэта мы абмяркоўваем з калегамі Наталкай Шурыкавай, Украінскай службы Радыё Свабода, маім калегам Дмітрыем Гурневічам і на відэасувязі з Менску Валер Каліноўскі. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Чаму людзі ў еўразвязе жывуць лепш, чым у Беларусі? А пытанне ў Менску. Потому что там они получают достойную оплату за свой труд, поэтому и живут нормально. Чаму гэта адбываецца? Чаму і як мяняецца стаўленне еўразвязу да Беларусі? Меркаванне палітолага Андрэя Ягорова. Перыяды пахаладання змяняюцца перыядамі пацяплення і ўцягвання ў кааперацыю. Бібліятэка Свабоды, кнігі, якія мы прапануем. Сёння 100 словаў. Мы апынуліся ў рэчаіснасці, дзе зашмат тэкстаў, зашмат аўтараў і замала часу, каб прачытаць з іх хоць па адной фразе. Усходняе партнерства – гэта праект еўразвязу ад 2009 году, які мае на мэце развіццё інтэграцыйных сувязяў з 6 краінамі былога Савецкага Саюзу – Азербайджанам, Арменіяй, Беларусю, Грузіяй, Малдовай і Украінай. Маё першае пытанне ў Менск. Валер, вы асвятлялі 2 апошнія саміты ўсходняга партнерства ў Вільні і ў Рызе. І цяпер, ведаю, паедзеце на саміт у Брусэлі 24 лістапада. Ці назіралі вы падчас гэтых папярэдніх самітаў пэўную эвалюцыю пазіцыі афіцыйнага Менску, ну і адначасна пазіцыі еўразвязу? Я нагадаю, што Александра Лукашенко тады дыпламатычна не запрасілі асабіста прыехаць на саміты ў Вільню і Рыгу, і Беларусь там прадстаўляў на абодвух самітах міністр замежных спраў Уладзімір Макей. Я памятаю, што Макей тады сядзеў у зале побач з былым прэзідэнтам Украіны Віктарам Януковічам. Макею было досыць няўтульна, ён адчуваў сябе не ў сваёй талерцы, а вось Віктар Януковіч адчуваў на сабе моцны ціск з Масквы, з расійскага боку. І менавіта на гэтым саміце Украіна адмовілася ад далейшай еўраінтэграцыі у тым выглядзе, якую прасоўваў Януковіч, што не спадабалася людзям у Кіеве, людзі выйшлі на дэманстрацыі, сталася рэвалюцыя годнасці і адхілілі Віктара Януковіча, ён вымушаны быў збегчы з краіны. Украіна тым часам прадоўжыла пазней рух да еўраінтэграцыі, падпісала і пагадненне аб асацыяцыі і эканамічнае палажэнне, атрымала і безвізавы рэжым. Уладзімір Макей тады ў Вільні яшчэ заяўляў толькі пра тое, што Беларусі неабходныя эканамічныя праекты і што трэба дамагацца памякчэння візавага рэжыму паміж Беларусю і Еўрапейскім звязам. Тым часам, як Украіна рухалася далей, Беларусь не дамаглася нават аблягчэння візавага рэжыму. А ў Рызе Уладзімір Макей адчуваў сябе больш разняволена, і ён там фактычна, это было ў 2015 годзе, фактычна імкнуўся заблакаваць палажэнні выніковай дэкларацыі саміту ўсходняга партнерства, якія стасаваліся асуджэння незаконнай анексіі Крыму Расіяй. Гэта не ўдалося яму, дарэчы, разам з прадстаўніком Арменіі, і тады Беларусь, афіцыйная Беларусь вымушана была проста адмежавацца ад гэтых палажэнняў. Відавочна, што гэта было зроблена пад ціскам Масквы. Такім чынам, скажам, што нейкая невялікая эвалюцыя адбываецца, але яна вельмі дробная, і бачна яшчэ тут трэці гулец – Масква. Наталка, новость, Валер кажа, што ў павестцы дня саміта ўсходняга партнерства заўсёды украінская тэма вельмі важная. Но ад цяперашняга саміту чаго чакае Украіна? Ну, падаецца, все мэты, якія ўжо вычарпаны, без віз, асацыяцыя, эканамічнае супрацоўніцтва. Цяпер чаго чакае Украіна ад гэтай праграмы ўсходняга партнерства? Ну і ці ёсць яна нейкай такой прыступкай і шансам на кандыдацтва ў еўразвяз? Для України головною зараз є угода і наповнення угоди про асоціацію якимось конкретним змістом, тому що угода була, від якої Україна, власне, відмовилася у Вільнюсі в 2013 році і через яку, власне, почалися ці всі події на Майдані, вона набула чинності лише зараз 1 вересня, бо перед тим діяли лише тимчасові узгоджені угоди. І тоді, коли цю угоду вже остаточно ратифіковували, то однією з умов цієї
ратифікації, зокрема в Нідерландах, було те, що Україна не буде претендувати на членство в Європейському Союзі. Звичайно, нічого подібного в цьому документі немає. Україна постійно наголошує на тому, що вона розраховує на те, що вона, як європейська країна, має право вступити в Європейський Союз, але тепер потрібно зробити всю величезну роботу, яка, власне, закладена в цю угоду, про те, щоб змінити своє законодавство і його зробити таким, яким є законодавство Європейського Союзу. Це угода розрахована на багато років. І, власне, наповнити цю суть потрібно тепер зараз. От перед підписанням тої угоди, наскільки я пам'ятаю, каля 400 законодавчих актів було прийнято в Україні. А ось тепер це от... І це тільки початок. Тому що ми бачимо зараз, що Україна може скористатися частиною цієї угоди, але Україна ще не готова для того, щоб скористатися повністю цією угодою. Ми, наприклад, можемо побачити, що вартість українського експорту цього року не сильно відрізняється від вартості українського експорту перед підписанням угоди в 2013 році. Тут можна говорити, звичайно, про вплив війни, про падіння економіки катастрофічне, яке сталося за ці роки і так далі. Але, з іншого боку, є і інші бар'єри. Є і нереформованість української економіки, є і такі проблеми, як відсутність узгодження між сертифікацією в Україні і сертифікацією в Європейському Союзі. Тобто це є нетарифні перепони, які стоять перед українським експортом. І все це є внутрішня українська домашня робота. Як її виконувати? В цьому є проблема, тому що для країн, які були кандидатами на вступ до Європейського Союзу, існували чіткі плани, потім вони перевірялися, узгоджувалися, залежно від цього надавалася допомога. В українському проєкті ось цієї угоди цих чітких планів немає. Тобто зараз з українського боку, з боку громадянського суспільства говорять про те, що потрібно це запровадити для того, щоб було чітко, маєш дедлайн, до того дедлайну маєш це все використати і виконати ці всі вимоги, які ставить перед Україною виконання цієї угоди. Ось Наталка каже і про проблеми різні, але у відносинах з Єврозв'язом абсолютно на різних узровнях знаходяться сусідні країни, Білорусь і Україна. Діма, як ви міркуєте, ці можна казати про неефективність програми «Усходнє партнерство» для Білорусі? Бо от і Україна, і Грузія, і Молдова від початку заявляли свої знешньополітичні пріоритети, таке європейське супрацовництво. Білорусь не заявляла, якби, виключно в рамках цього партнерства. Ці можна сказати, що ніякої користі не було Білорусі від цього, це все ж це не так? Некая користь, напевно, була, там, скажем, 1% так званого коэффициента корисного дзеяння, і це вже, скажем, позитивно, але це не було зроблено настільки, наколькі гэта было магчыма і давала магчымасці гэтая праграма, хаця трэба сказаць, што она была все-таки сціплая. Гэта не былі нейкія мільярды еўра ў гэтым бюджэце этой арганізацыі, але галоўная прычына, чаму Беларусь напоўніцу, скажем, не скарысталася з гэтых усіх магчымасцяў, это просто адсутнасць палітычнай волі ў Мінску. Пастаянная глядка на Расію, а што там падумаюць у Маскве, а вот у нас же саюзнік Расія, это як бы такая асноўная прычына. Другая прычына ўсё ж таки Еўразвяз таксама это не адзіная некая там, ведаеце, структура, которая вось яна все гады існавання, там 60 гадоў толькі і думае вось реалізуе пэўны план. Там мяняюцца таксама ўрады, а ўрады галасуюць на самітах, бо... Еўразвязу не 60 гадоў там. Амаль, што калі яна пасля вайны арганізоўвалася, гэта была, як бы, структура змянялася, але сутнасць у тым, так званы саюз, медзі Сталін называўся спачатку. Сэнс у тым, што любая краіна можа заблакаваць, мяняюцца прыярытэты, прыходзяць іншыя ўрады, ультраправыя нават прыходзяць, і, напрыклад, паўдзённая Еўропа ўвогуле не цікавіцца ўсходняй Еўропай. І ў гэтым сэнсе цікавасць проста спала. Тым больш яшчэ вайна, гэта чарговыя клопаты. Я маю на ўвазе вайну ва ўкраіне паміж Расіяй і Украінай. І ўсё гэта проста, знізіла цікавасць увогуле да праграмы. А Беларусь по палітычных проста матывах, потому што не хацелася гэтага выкарыстоўваць, але я проста адным сказам зазначу, што калі Беларусь захацела, яна атрымала вельмі вялікія сродкі, таму што там былі закладзеныя, і толькі цяпер вось мы бачым, як некаторыя райвыканкамы беларускія атрымліваюць мільёны, там дзесяткі, а сотні мільёнаў даляраў, еўра дакладней, на нейкія праекты супольныя, там школы адбудоўваюцца, мадэрнізуецца нешта, а гэта ўсё можна было быць у рамках гэтай праграмы. Але ў сувязі з тым, што ў нас саюзнік Расія, што танны газ, палічылі ў Мінску все-таки неэфектыўнай гэтую праграму. Але незалежна ад існавання праграмы «Усходняе партнерства», сродкі еўрапейскія на Беларусь выдаткоўваюцца Еўразвязам, Еўракамісіяй, і кожны год гэта даволі такая важкая сума. Чаму людзі ў Еўразвязе жывуць лепш, чым у Беларусі? Пра гэта нашы корэспандэнты запыталіся ў Мінакоў на менскіх вуліцах. Давайте паслухаем адказы. Сначала были застойные времена, потом перестройка. То есть, сейчас восстановить
экономику на тот уровень, который есть в Западной Европе, я думаю, что достаточно сложно. Потому что там они получают достойную оплату за свой труд, поэтому и живут нормально. А я получаю пенсию 200 рублей, вот как бы 43 года отработал, и что можно заработать на это гроши? Ну, я считаю, что в Беларуси живут достаточно неплохо. Есть свои плюсы как в жизни у нас и Евросоюз. Скажем так, декретный отпуск у нас 3 года. Я знаю, что в Евросоюзе такого в принципе нет. Советский Союз виноват, потому что столько лет уже, лет 90, как бы из людей реально как бы выбивали самое лучшее, что было, там, стремление там, к самостоятельности, там, еще к чему-то там. Вот, как бы, это тоже как бы отложило впечатление. Самых лучших людей, как известно, в Советском Союзе, в начале 30-е годы, то есть всю интеллигенцию, там, поэтов, писателей в лагерях как бы отправляли, там, уничтожали. Потому что они думают по-другому. Они, уважение, достоинство, то, чего у нас не хватает. У нас у белорусов, а может так и треба. Вот это вот у нас, я так считаю. Я вот недавно в Португалии была, я посмотрела, как живут люди, как они себя уважают, как они себя ценят, как они к семье относятся, как они вообще к своей стране, гордость за свою страну. Это тоже дает отпечаток. И государство как позиционирует себя по отношению к людям. Но это все в комплексе. Я, конечно, не экономист и не политолог. Але я так понимаю, что нам и самим треба жить сумленно, все свои обовязки виконувати, а так само і прислуховуватися к нам, нашому ураду. Валер Каліновський, ну ось які ваші ураження, на що ви звернули увагу, ці життєві в розв'язі для більшості білорусів узор? Я б сказав, що мав рацію чоловік, який заявив, що Совєтський Союз виноват. Я ось недавно був на Білосточчині, зустрічався з польськими білорусами, такими самими нашими людьми, але в їх було весь час, коли у нас тут був сталінізм і репресії і колгаси, в їх була приватна власність на землю, у їх були відкриті церкви і костюли, була можливість створити які партії і діяльність у них, коротше, в їх була певна автономія, і зараз вони упевнено рухаються у європейське життя, у їх високі урожаї, високі заробки і фірми працюють. І це не самий багатий регіон Польщі. Це тільки тому, що вони живуть у Єврозв'язі і вони на повністю користаються тими можливостями, які дав Єврозв'яз Польщі як новому сябру цієї єдності. Наталка, ці подобні відкази могли прогучати на вулицях Києва? Я думаю, що так. Дуже подібна була б реакція, але я думаю, що люди б більше говорили про те, що потрібно реформуватися, що, наприклад, в Україні Україна займає одні з останніх місць щодо легкості ведення бізнесу, щодо корупції вона займає одні з перших місць. І тут потрібно приводити це все до нормального стану, такий, як це є в Європейському Союзі. Адзіва, ці хоча б що здивило вас? Мяне здзівілі там на пачатку, прынамсі адказ, што там, відаць, жывуць там лепш таму, што там лепшыя заробкі. Але гэта як бы ўжо сутнасць, а прычына ж у іншым. А прычына вось у тым, што сказала апошняя спадара, мне спадабалася, што она сказала пра сумленнасць. Таму што еўрапейскі звяз это ж не толькі там мільярды еўра, там вялікія прыгожыя дамы, гэта таксама пэўная этыка. Гэта правілы гульні, якія дзейнічаюць, людзі іх ведаюць і стараюцца іх, ведаеце, выконваць. Таксама здараюцца розныя выпадкі там незаконнасці, але для мяне перш за ўсё Евразвяз гэта этыка, гэта правільная адміністрацыя, бо у прынцыпе багацце любой краіны гэта заслуга адміністрацыі таго, як дзяржава збудаваная. Стандарты, якія выконваюцца. Наталка, вот я хотела згадаць, што сёлета Пятро Порошенко, Александр Лукашенко тройчы сустракаліся, даволі шмат. Падчас Чарнобылю, падчас афіцыйнага візіту Александра Лукашэнкі ў Кіев, ось цяпер зусім недавно у Эміратах сустракаліся, абодва былі з візітамі. А ці можна было б сказаць, што Пятро Порошенко ёсць такім своеасаблівым адвакатам Александра Лукашэнкі ў Брусэлі, што вось дзякуючы ягоным намаганням цяпер Александр Лукашенко упершыню атрымаў асабістае запрашэнне паўдзельнічаць у саміце ўсходняга партнерства? Я думаю, Олександр Лукашенко і сам щось зробив для цього, тому що він випустив білоруських політичних в'язнів тоді, коли про це йшлося, і це було головною перепоною в його стосунках з країнами Європейського Союзу і з Європейським Союзом як таким. Але, звичайно, для Петра Порошенка стосунки з Білоруссю є важливими. В першу чергу з міркувань безпеки, тому що крім кордону з Росією,
Росією, Україна має і досить великий кордон з Білоруссю. І він розглядався от під час вересневих навчань, спільних білорусько-російських навчань «Захід-2017» як можливість відкриття другого фронту проти України. Тому для Петра Порошенка важливо мати союзника в особі Олександра Лукашенка, чи принаймні людину позитивно нейтрально налаштовану до України. І тому можна побачити дуже активні стосунки між двома країнами, незважаючи на те, що проблеми є. Можна пригадати про те, що було викрадено українського молодого хлопця на території Білорусі в серпні цього року, і ми досі не маємо пояснень, яким чином він, виїхавши з України, потрапив на територію Білорусі, і тепер Павло Гриб перебуває в Краснодарі в СІЗО Російської Федерації. Тобто, з одного боку, для українців зрозуміло, що Білорусія повністю під контролем Росії, з іншого боку, навіть такі кроки, як відмова білоруського президента надати можливість Росії будувати авіаційну базу на території Білорусі, чи залишити війська після того, як відбулися спільні навчання, уже розглядається в Києві як дуже позитивний крок. Ну, безумовно, прагматичная позиция у дадзеным выпадку просто пераважае. Валер, вы шчыльна камунікуеце з еўрапейскімі дыпламатамі ў Менску. Як вы мяркуеце, што можа быць прапанавана Беларусі ў рамках партнерства, магчыма, на гэтым саміце? От для, так бы мовіць, выдатнікаў Грузіі, Малдовы, Украіны распрацоўваюць такое нейкае ўсходняе партнерства плюс. А для Беларусі, для Азербайджану ці ёсць нейкае такое партнерства лайт? Ну, каб яны зрабілі, ну, хаця б што-небудзь. Ну, тое, што працягваецца дыялог, і што 2 гады ўжо фактычна ёсць такое пацяпленне, што еўразвяз ідзе на такі крытычную размову, пагаджаецца на нейкія новыя праекты, ўжо добра. Гэта ўжо, в прынцыпе, пазітыў і для аднаго, і другога боку. Але адносна гэтага саміта ўсходняга партнерства, да яго падрыхтаваны такі спецыяльны праект 20 мэтаў усходняга партнерства да 2020 году, і там фігуруюць усе 6 дзяржаваў усходняга партнерства. Ну, калі можна так сказаць, што, ну, як вы сказалі, што Украіна, Малдова, Грузія, якія падпісалі пагадненне аб асацыяцыі, якія дамагліся ўжо безвізавага рэжыму з краінамі еўразвязу, яны як бы у першым класе, ці, скажем, у трэцім класе ўжо перайшлі, і для іх чакаюцца, ну, нейкі новы прагрэс у рэалізацыі гэтых дамоўленасцяў, гэтых пагадненняў. А Азербайджан і Арменія, яны, вот, так бы мовіць, у другім клясе, яны як такія другогоднікі. У гэтым дакуменце 20 мэтаў да 2000 году, да 2020 году для іх прапануюць новыя рамкі супрацоўніцтва, і таксама ідзе падрыхтоўка новага дакумента аб супрацоўніцтве паміж еўразвязам з аднаго боку і Арменіяй і Азербайджанам з другога боку. Беларусь жа тут выглядае засталася 3-й раз у першым клясе, таму што якраз яна на самай ніжэйшай прыступцы ў гэтым супрацоўніцтве і ў гэтым дакуменце усходняга партнерства 20 мэтаў да 2020 году пра Беларусь напісана наўпрост толькі вось гэта, цытую: працягваць крытычнае ўзаемадзеянне з Беларусю пад кіраўніцтвам наноў створанай каардынацыйнай групы «Еўразвяз Беларусь». Вось такі сціплы гарызонт для Беларусі ва ўсходнім партнерстве. Але тым не меней гэты крытычны дыялог працягваецца, і гэта добра, што ён працягваецца. Дима, давайте поговорим больш широко про адносіны Беларусі з рознымі еўрапейскімі структурамі. Ну, от Беларусь, як кажа Валер, ці трохгоднік, ці ў першай клясе яшчэ знаходзіцца, ну, і не мае нават спецыяльнай дамовы з еўразвязам, якую мае Расія. Беларусь не ў Радзе Еўропы, паколькі не хоча ўводзіць мараторый на смяротнае пакаранне. Беларускія грамадзяны не могуць звяртацца ў Еўрапейскі суд па правах чалавека. Адпаведна, але тым не менш, еўразвяз найвялікшы спонсар Беларусі. І пры гэтым Беларусь мае найменшую эфектыўнае засваенне еўрапейскай дапамогі. Каму найбольш патрэбная, каму найбольш выгадная супраца Беларусі і еўразвязу, Беларусі і еўрапейскіх структураў самых розных? Як вы мяркуеце? Ну, я просто нагадаю, што Беларусі там першакласнік ці другакласнік, Беларусі ж нават нулявы клас не ўвайшла, таму што вот вы казалі пра дамову, так, паміж Беларусі і развязам. Я просто нагадаю, што это яшчэ савецкая дамова, але фактычна у Беларусі няма такой новай дамовы, так. Напрыклад, грамадзяне Расіі, скажем, там з Дагестану ці з Карэліі могуць 2 разы танней ездзіць у еўразвяз, чым беларусы, которые жывуць вось пры самай мяжы еўрапейскага звязу, і фактычна гэта геаграфічная гістарычная Еўропа. Канешне, з беларускага пункту гледжання, на маю думку, ад супрацоўніцтва еўразвяза з Беларусю, калі мы кажам пра эканамічную нейкія выгаду, выгравалі б найперш беларускія рэгіёны.
Па-першае, гэта самая бедная частка Беларусі, там вёскі, мястэчкі, невялікія гарады, таму што ў Еўразвязе вельмі шмат рэгіянальных праектаў, і вось зараз літаральна пару тыдняў таму мы пісалі пра гэта, была праграма Польшча, Беларусь, Украіна, дзякуючы Польшчы, якая ўжо ў Еўразвязе. Адбываюцца такія вось транспамежныя праекты розныя. І ведаеце што, гэта немалыя грошы, напрыклад, на некі там аднавіць трубу, каналізацыю, здесь у Жабінцы каля Берасці, там 2 мільёны евро, там здесь яшчэ 2 мільёны евро, 1,5 мільёна евро на аднаўленне нейкіх сядзіб гістарычных, которые будуць прыносіць грошы ў беларускі бюджэт, таму што турысты прыязджаць туды будуць і плаціць за гэта грошы. У гэтым сэнсе вось грашовы эквівалент. Я ведаю таксама, што беларускія чыноўнікі ездзілі ў Брусэль на розныя, ведаеце, так званыя майстар-класы, на курсы, як павышаць сваю эфектыўнасць. Гэта карысна. Гэта не бываецца напоўніцу, але гэта вельмі карысна. Ад гэтага б яны выйгралі. Бо гэта вось тыя стандарты, пра якія я казаў раней, тыя, которые дазваляюць Еўропе жыць добра. Таксама Украіна гэта і робіць таксама паводле ўсіх гэтых стандартаў еўрапейскіх, все судовыя рэформы, бо прынамсі змены адбываюцца. Еўразвяз выйграе толькі ў такім, не то што ідэалагічным, у нейкім плане хутчэй бяспекі для сябе, што вось яна мае лаяльнага такога суседа, который наведае, што ён прадказальны. У эканамічным ключы, ну, Еўропа шмат не выйграе, яна не патрабуе беларускіх працаўнікоў, бо там шмат украінскіх ёсць, напрыклад, у Польшчы ці там дзесь далей, яны без візы могуць ездзіць. Чаму і як мяняецца стаўленне Еўразвязу да Беларусі? Давайте паслухаем меркаванне палітоляга Андрэя Ягорова. Падыход ЕС зараз у адносінах да Беларусі мяняецца ў сторону большага ўцягвання беларускай дзяржавы ў супрацоўніцтва з Еўрапейскім Саюзам і наданнем меншай увагі пытанням дэмакратыі, правоў чалавека, дэмакратычным трансфармацыям, адпаведнасці еўрапейскім стандартам і так далей. Канешне, гэта не здымаецца з павесткі дня, але мы вось у гэтай формуле крытычнага ўцягвання, якую выстаўляе Еўрапейскі Саюз як тлумачэнне сваёй палітыкі адносна да Беларусі, бачым большы акцэнт на ўцягванні і менш на крытычнасці, хаця вось у гэты папярэдні перыяд да пацяплення адносінаў хутчэй вось гэта была такая крытычная палітыка Еўрапейскага Саюзу з пэўнымі спробай прымянення інструментаў дзеля дэмакратычных трансфармацый, паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Чаму гэта адбываецца? Тут, конечно, няма адной прычыны. І найбольш такое відавочнае тлумачэнне, найбольш часта якое выкарыстоўваецца, гэта змена геапалітычнай кан'юнктуры. Пасля расійскай агрэсіі ва ўкраіне стала відавочна, што калі не ўцягваць у Беларусю арбіту еўрапейскага ўплыву, то яна можа цалкам адысці пад уплыў Расіі, таму пачынаецца больш такая прагматычная гульня Еўрапейскага Саюзу. Але гэта толькі такое вельмі павярхнёвае тлумачэнне, бо ёсць яшчэ ўнутраная логіка адносінаў Еўрапейскага Звязу і Беларусі, якая ўнутры мае такую пэўную цыклічнасць, дзе перыяды пахаладання змяняюцца перыядамі пацяплення і ўцягвання ў кааперацыю. І яны звычайна пачынаюцца проста ад стомленасці бакоў папярэдняй палітыкай канфрантацыі, якая была. І тое самае было і ў гэты раз, бо паляпшэнне адносінаў з Беларусю пачалося нават трошкі раней, чым пачаліся непасрэдна падзеі украінска-расійскага канфлікту. Ну і я б сказаў, вось такая трэцяя прычына – гэта ў цэлым падзенне трансфармацыйных амбіцыяў Еўрапейскага Звязу. Еўрапейскі Саюз так і не знайшоў такую агульную формулу сваёй знешняй палітыкі і не перанёс гэту логіку пашырэння Еўрапейскага Звязу на новыя краіны-суседзі, на новае суседства і не прыняў гэтую місію, задачу еўрапейскай трансфармацыі суседства як сваю знешнепалітычную дактрыну. Наталка, давайте згадаем самы першы саміт усходняга партнерства 2009 году. Прэзідэнт Украіны Віктор Ющенко тады выказаў шкадаванне на ім, што там няма Александра Лукашэнкі. А вось цяпер Пятро Парашенко хацеў бы ўсё ж, каб асабіста Александр Лукашенко быў на саміце. І вот якая пазіцыя Вярхоўнай Рады ў гэтым?
Я думаю, що з точки зору Петра Порошенка це так, це і показало би і його спроможність як лідера країни притягнути свого сусіда і втягнути його в так би коло європейських країн і країн, з якими би ця країна, Білорусь, поділяла би спільні цінності. І я думаю, що цей рух, він би і відбувався далі. І мені здається, що частково він вже йде. Наприклад, я не знаю, чим закінчиться прикордонне співробітництво українських і білоруських регіонів, але це є в дусі Європейського Союзу. Європейський Союз хоче співробітництва між різними регіонами різних країн. Для нього це є позитивний розвиток стосунків між різними країнами. Щодо особистих стосунків президента Порошенка з президентом Лукашенком, то я думаю, що не варто забувати, що вони обоє є пострадянськими політиками. І президент Порошенко є типовим олігархом, який поставлений зараз в такі умови, коли він мусить діяти як людина демократична. І на зовнішній сцені він так і виглядає. Він виглядає людиною, яка зуміла зорганізувати українське суспільство, яка зуміла зорганізувати відсіч російській агресії і так далі, і так далі. Але всередині країни ми бачимо наступ на громадянське суспільство, ми бачимо наступ на свободу преси. І ці речі зовсім не характеризують його як європейського політика, скоріше як політика, який навпаки ближчий до Олександра Лукашенка. І який може з ним знайти, напевно, агульну мову. Діма, давайте поговоримо про одну структуру усходнього партнерства, такую парламентскую ассамблею Евронест. Недавно у Киеве якраз адбылося паседжанне. Але от у Евронесте беларускі нацыянальны сход не прысутнічае, паколькі выбары не лічацца дэмакратычнымі. Але вось цяпер глядзіце, прэзідэнт Лукашенко афіцыйна запрошаны на саміт, але все, акрамя першых выбараў, на якіх абіраўся Александр Лукашенко, таксама не лічацца дэмакратычнымі. От не ёсць тут нейкая супярэчнасць. Парламент не запрашаюць, а вось Лукашенко запрасілі. Ну гэта ж, ведаеце, пытанне палітычнай волі. Запрашаюць таксама і прэзідэнта Азербайджана. Там, параўноўваючы з Беларусю, дыктатура ого-го ў разы горшая, чым у Беларусі. Парламент мала што вырашае, гэта ўсе разумеюць, а Лукашенко, як бы там ні было, ён фактычна адзіны кіраўнік і непадзельны гэтай краіны. І толькі з ім можна гэтая праблема вырашаць. Калі б у Беларусі парламент сапраўды намінальна нешта вырашаў, там важныя палітыкі, былі людзі, запрашалі б іх, і нават у палове гэтага тэрміну, который там яшчэ нават не наступіў, і бы ўсё роўна запрашалі і ў Кіеў, і іншыя структуры. А Лукашенко, так бы, не ведаюць, што вось гаспадар, трэба з ім гаварыць. Валера, у меня пытанне да вас. Ну вось упершыню Александр Лукашенко афіцыйна запрошаны на саміт партнерства ў Брусэлі. На папярэдніх самітах гэтай ініцыятывы афіцыйна ў Менску запрашэнні накіроўваліся, але ў такой двухсэнсоўнай форме. От, маўляў, вядома, рады будзем гасцям, але асабіста прэзідэнту лепш было ад паездкі ўстрымацца. Ці ўсё ж паедзе Александр Лукашенко на саміт у Брусэль? І ці будзе ў такім выпадку ягоны прыезд азначаць пэўныя змены? Ну, бо ёсць яшчэ і Масква, якой могуць не спадабацца такія паездкі найбліжэйшага хаўрусніка. Што пераважыць, на ваш погляд, у гэтым разе? Дазвольце мне спачатку рэпліку на заўвагу Наталкі, што Парашенко набліжаецца да Лукашэнкі. Ну, я вельмі сумняваюся ў гэтым. Хай бы лепш Лукашенко набліжаўся да Парашэнкі, у прыватнасці, у пытаннях выбараў, дэмакратыі і іншага. Вось, ну, гэта сумнеўнае параўнанне, на мой погляд. Ну, а што датычыць таго, ці паедзе Лукашенко, ці не паедзе ў Брусэль, то я думаю, што ён паедзе. Ён зацікаўлены ў гэтым. Ён яшчэ раз хоча атрымаць такія лавры міратворца ў гэтым украіна-расійскім канфлікце. Вось, праявіць самастойнасць. Конечно, ён адчувае за спиной подых Путіна, уплыў Москвы, жаданне, нежаданне яго туды пусціць. Ну, але думаю, што Владимир Путин зараз не в той ситуации, каб вырашаць за Лукашенко, куды ён будзе ездзіць з міжнароднымі візітамі, і каб, напрыклад, паставіць яго ў горшую ситуацию, чым прэзідэнта Арменіі, напрыклад, які таксама запрошаны на саміт усходняга партнерства. Вось, такім чынам ён, хутчэй за ўсё, Лукашенко будзе на гэтым саміце, а Путин будзе займацца сваімі праблемамі. Его зараз там выборы намечаются, Навальный разварушвае расійскае балота. Вось, іншае пытанне, вось, на мою думку, і больш важнае, істотнае тым, што ёсць сказаць Лукашенку на гэтым саміце усходняга партнерства ў Брусэлі, які змястоўны можа быць складнік, што ён можа прапанаваць, якія ідэі ў яго. Вось тут ёсць вялікія сумневы, бо калі, як калісьці Владимир Макей у Рызе, Беларусь будзе выступаць адвакатам на гэтым партнерстве для России, для кремлёўскай палітыкі, для того
для таго ж Пуціна, то няма ніякага сэнсу ехаць Лукашэнку на гэты саміт, хай ўжо лепей зноў едзе Владзімір Макей. Ну, але мяркую, што само рашэнне, поедзе Лукашенко ці хто-небудзь іншы ў Брюссель на саміт, мы атрымаем, мы пачуем пра яго за некалькі дзён літаральна да самого саміту. Ну і будзем чакаць, Валер Каліноўскі, вашых рэпартажоў з Брюсселю. Свабода працуе ў інтэрнэце, робіць тэлеперадачы, праводзіць конкурсы, здымае відэо, канешне, выдае кнігі. Нельга быць беларусам і жыць у Празе і не выдаваць кнігі. Так мы фармулюем спадчыну Францыска Скарыны праз 500 гадоў пасля яго подзвігу. Напісанае застаецца. Бібліятэка свабоды працягвае расці. Сёння кніга «100 словаў». Дайте мне текст не больше за 100 словаў, і я вырашыў, ці варта мне напружвацца, каб чытаць напісанае вамі цалкам. Калі ў краіне ёсць былыя прэзідэнты, дзейныя не баяцца сыходзіць. Лянівая рака – сімвал сучаснай Беларусі. Гэта насамрэч практычная падказка, як чытаць у эпоху смс-ак, твітэраў і фейсбукаў з інстаграмамі. Сёння, у часы рускага міра, беларуская лацінка абяцае стаць знакам паратунку нашай нацыі і мовы. Беларускі наракаюць, што ўсе яны да канца дзён дзевушкі альбо женшчыны. Мы апынуліся ў рэчаіснасці, дзе зашмат тэкстаў, зашмат аўтараў і замала часу, каб прачытаць з іх хоць па адной фразе. Толькі слабыя ведаюць, што такое перамога. Страшнейшым за крытыка з пісталетам можа быць толькі крытык з ножом. Не кожны, хто з сэнсам напіша 100 словаў, адужае апавяданне ці раман. Але той, якому не даецца талковае стослоўе, напэўна, не павінен брацца за большае. Кожны дзень я разумею, што мне ўсё менш жыць засталося, таму сплю як мага меней, каб яшчэ больш пажыць. Змяя ўнутры цябе альбо любоў. Выбар робіш кожны дзень. Не, кожную хвіліну. Кніга «100 словаў» спроба ўратаваць беларускае слова ад татальнай дэвальвацыі і безмястоўнасці. Калі не свабодная адна краіна, не свабодныя ўсе. І таму не толькі Беларусі патрэбны еўразвяз, патрэбны еўрапейскія каштоўнасці, але і дэмакратычнай Еўропе патрэбная Беларусь. І збліжэнне адбываецца, хай і вельмі марудным і супярэчлівым шляхам. Нават беларуская ўлада разумее патрэбу ў гэтым, разумее, што без гэтага краіна не зможа рэалізаваць мару Купалы, заняць свой пачэсны пасад між народамі. Такі кантэкст тых падзеяў, пра які мы з Наталкай Чурыкавай, Дмітрыем Гурневічам і Валерам Каліноўскім думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.